22 траўня сонца ўваходзіць у знак блізнятаў, пераменлівы, як травеньскае надвор'е, якое абавязкова яшчэ хоць разочак, але прымусіць нас апрануць палітоны. Хаця шалікі, шведры і пальчаткі ўжо смела можна хаваць да наступнай восені. Блізняты заўсёды імкнуцца да свабоды. Менавіта гэты знак адказвае за той момант, калі расчыняцца дзверы школаў, і на прастор, на шырокі прастор з першабытным крыкам «Ура! Канікулы пачаліся!» вырвецца племя, маладое, незнаёмае. Таму ў гэты час рэкамендуецца быць асабліва асцярожнымі кіроўцам усімагчымага транспарту. Ім варта перасоўвацца па вёсках і гарадах Беларусі крадком, на хуткасці 40, а лепш 20 км в гадзіну, азіраючыся на 360 градусаў і выкарыстоўваючы ўсе люстэркі задняга і бакавога агляду. Блізняты аматары паездак і падарожжаў. У канцы траўня гарантавана пачнуць падвісаць сайты, якія спецыялізуюцца на пошуку білетаў, гатэляў і цікавых маршрутаў. У кішэнях, гаманцах і на банкаўскіх рахунках непазбежна з'явяцца прарэхі, бо ўся ўкраіна ў адзіным парыве пачне думаць пра адпачынак. Адпачынак здарыцца нават у зацятых садаводаў-агароднікаў, бо канец траўня, пачатак чэрвеня – гэта адзіны час, калі можна медытатыўна склаўшы рукі чакаць, як з зямлі палезе ўсё, што пасаджана і пасеяна, а разам з тым жыгучка, дзядоўнік і калярадскія жукі. Блізняты знак, які імкнецца да ведаў, і мы прагназуем гарачую пару на палетках у іншых рупліўцаў, сейбітаў разумнага, добрага, вечнага. Падчас летняй сесіі выкладчыкі будуць мець магчымасць назіраць, ці прыжылося і прарасло тое, што яны сеялі цягам навучальнага году. Яшчэ гарачэйшым будзе гэты час для студэнтаў. Адкрыецца сезон палявання на няўлоўнага звера – халяву. Тым, хто падчас палявання ўжывае народныя сродкі, можам параіць стары дзедаўскі спосаб. Калісьці халяву прыцягвала манетка пятак, на час іспытаў падкладзеная пад пятку. Пасля працяглага перыяду панавання папяровых грошай самы час вярнуцца да гэтай традыцыі. Толькі спачатку эксперыментальным шляхам варта вызначыць, якая з новых беларускіх манетак найбольш прываблівая для халявы. А агулам блізняты будуць спрыяць ва ўсіх пачынаннях перадусім людзям шчырым, сумленным, прыязным, працалюбівым, творчым. Гэта значыць тым, каму спрыяюць і ўсе астатнія знакі задыяку. Парада месяца. Перад ад'ездам у адпачынак не забудзьце праверыць, ці дарабілі вы ўсе справы на працы і ці выключылі ўсе фаеркі на кухні.